Ну вось, сябры, вось гэта наша кладка, якую мы пачалі раскопваць побач. І оказывается, яна тут цягнецца з прэс, цэглы. І вось гэта нават, можна сказаць, яшчэ адна сценка. Вось яна, якая існуе паралельна нашаму гэтаму ганку. Вось, таму я думаю, гэта ўжо сапраўдны падмурак дома. Вось, а тое, што мы там раскопвалі, гэта, відаць, быў ганак. Прыбудова да дому. Вось, таму што вон туды ідзе, вось наша та кладка, якую мы раскопвалі. А вось гэта ідзе туды. Я яшчэ зараз там раскапаю, пагляджу. Калі гэта все туды працягваецца, то сапраўды гэта вот уже, напэўна, дом. Дом, які ішоў, ну, будзем бачыць, карацей. Што яшчэ характэрна, што гэта кладка ляжыць на растворы. Вось зверху была гліна, а вось тут пашоў раствор. Так, спадарства, ну вось можна паглядзець падмурак на гэтага дому, які я пачысціў для таго, каб вам яго паказаць. Вось ён ідзе. Пакладзены ён 2,5 цэглы. Вось ідзе. І там прымыкае да нашага вось ганку. Назовем яго так. Вось, што куды далей ідзе дом яшчэ, я не ведаю, вядома, але вось раскапал пакуль тое, што мы бачым. Гэта цэгла вось з гэтага ганку, дзе мы выкапывалі, ужо прымыкае сюды. Вось, а это вось ідзе новая кладка, якая магчыма, тут я трошки тоже таксама выкапал, якая магчыма вось туды уходзіць далей. Ну, уходзіць яна туды далей ці не уходзіць, мы даведаемся пазней. Зараз мы пачнем выбіраць гэтую цэглу і, вядома, можа нешта яшчэ знойдзем цікавае і вам паведамім. Вось так з іншага ракурсу выглядае падмурак нашага дому, які мы выкопваем. Вось ён. І вось сюды прымыкае да нашай стойкі, якую мы не знялі яшчэ. Вось тут можна заўважыць, што ляжыць у 4 цэглы. А вось тут, крыху улева, у 2 цэглы. А потым зноў ідзе падмурак у 1, 2, 3, 4, нават у 5, а можа быць і болей. Я яшчэ не падкопваўся далей, але вось налічваю пакуль 5 цэглаў. Так што вось такі нейкі разнабой. Сёння 6 жніўня 2017 года, і мы пачынаем разбіраць вось гэтую кладку. Учора я вызваліў яе ад пяску і паказаў вам яе. Сёння можна смело пачынаць вымаць цэглы. Ну вось і першую цэглу мы вымаем. Ух ты! Ну, ввогуле, я вельмі ўзрушаны, нечакана. Першая цэгла і першая знаходка. І гэта наша цэгла Іван, по-мойму. І яна нейкая зусім іншая. Зараз мы яе памыем. Я бачу Іван, але ўперадзе тут ёсць іншая літара. І гэта вельмі цікава. Гэта зусім іншы варыянт цэглы Іваноў, якую мы з вами знаходзілі ўжо. Вось тут зусім іншае напісанне. Але падобна, што гэта прадпрыемства ёсць. Магчыма, я памыляюся. Зараз мы памыем і вельмі уважліва разгледзім, і я вам все пакажу. Вось я адмыў нашу цэглу. Ну, шчыра кажучы, увесь у здагадках. Давайте паглядзім нашы ранейшыя цэглы. Вось гэта цэгла пачынаецца Іва. Тут мы можам убачыць Івано. Магчыма, там В напрыканцы. Іванов, Іваноў па-руску. Так. Гэта цэгла, мне здаецца, таксама з гэтай жа серіі. Але напісана яна зусім інакш. Іван мы бачым, так? Вось Іван.
але ёсць першая літара. Па ўсёй верагоднасці, першая літара гэта ініцыял імя гэтага вытворцы. І гэта гаворыць, што на гэтае таўро альбо кляймо, па-беларуску таўро, гэты аўтар перайшоў пазней. Па ўсёй верагоднасці, гэтая цэгла гэта больш пазнейшы варыянт, я так думаю, вытворцы Іваноў альбо Іван, ну Іваноў будзем называць яго. До 1847 году існавалі правілы вырабу цэглы на дзяржаўных і прыватных заводах. Вось, па-расейску гэта гучала так: правіла выдзелкі кірпіча на казённых і частных заводах. Гэты дакумент быў прыняты 27 студзеня 1847 года. Вось, і ў гэтых правілах не казалася, як ставіць таўро альбо кляймо. І таму я ўжо пра гэта распавядаў у нашых папярэдніх серіях. Нехта ставіў ініцыялы свайго імя і прозвішча, нехта ставіў назвы населеных пунктаў, дзе рабілася цэгла, нехта лапкі жывёлін, ну, нехта ставіў на рабрыне, як у парычах, сваё таўро, ну і гэтак далей. А вось у 1893 годзе быў прыняты статут о прамысловасці. І вось там вельмі дакладна казалася, што на таўро павінна стаяць прозвішча аўтара і яго ініцыял альбо імя цалкам. І вось тут з'яўляецца яго ініцыял гэтага аўтара Іваноў. І па ўсёй верагоднасці гэта пазнейшая цэгла пасля 1893 года. І мы з вами можам пабачыць, што першая літара альбо літара Е, альбо літара Б расійская, так? Вось, вызначыць, конечно, складана, бо калі я прыглядаюся на сонцы, калі я прыглядаюся ў цяні, зусім іншае нейкае бачанне гэтай літары. Гэта альбо літара Е, альбо гэта літара Б. Вось. Ну, вось такія справы. Паказваю вам ранейшыя варыянты гэтага прадпрыемства. Гэта вось была першая цэгла, знойдзеная мной. Знойдзена яна была у стосе цэглаў, які перад домам складзены. Вось гэта цэгла з намі было знойдзена у нашым падмурку. Так, мы яго ўжо паказвалі. І вось, нарэшце, толькі што знойдзена цэгла. Яшчэ адзін варыянт, больш пазнейшы, як мы кажам. Е Іваноў альбо Б Іваноў. Вось такія рэчы.